Рытме жыцця у цэнтры падзей. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Нагадваю, што відэастрым з нашай студыі можна глядзець праз сацыяльныя сеткі ВКонтакте, Аднакласнікі, на YouTube, а таксама праз наш канал ВКонтакте, Аднакласнікі, Facebook, а таксама пра наш канал на YouTube. У Мінску вельмі спякотна, таму думаю, што гэта не апошняя гаворка падчас сённяшняга эфіра. Вось, але нейкім чынам пражывем і пратрымаемся. Мінскі гурт Кетівана у нашай сённяшняй студыі, а дакладней, дзве траціны ад гэтага трыа. Гэта Кэці, прывітанне, і Васіль, прывітанне, Васіль. Кэці вакалістка, Васіль клавішнік, ці, як ён сказаў, яго называлі на фэсце «Файнае міста» ва ўкраіне зусім недавно Васілько, дарэчы, менавіта з «Файнага міста». Файна называлі. Файна называлі. Гурт і вярнуўся днямі у Мінск. Распавядзіце, дарэчы, як вы трапілі на гэты фестываль, калі ўжо гэта такая галоўная нагода, з якой мы вас пазвалі, як там это было ўсё? Будем два голоса разговаривать? Да, без Да, проблем. Поехали. На самом деле, очень неожиданно у нас получилась эта поездка, потому что мы здесь сначала подали заявку, потом прошли в полуфинал, из полуфинала в финал, и потом в финале мы выступали после группы РСП, и мы такие: «Ну ладно, короче, все понятно, все». И тут такие выходят члены жюри, говорят: «Едет гурт Кэтивана». Одного удзельніка выбирали, да? Только одного? Да, только одного. Да, заявок очень много было. То поэтому вы для нас у отборе выиграли у РСП. О, да! Получается, что так. Ну, Но мы РСП, сами в как шоке, ни потому крути. что они крутые, у них такая уже большая группа поддержки, публика, а мы такие себе не очень известные, и нам было безумно приятно, но и неожиданно, это точно. Я думаю, што наступнае, у кого трэба выйграць, это ЛСП. Вось, але як Понятно, вы думаеце, чаму яны по фармату РСП не падышлі? Чым вы спадабаліся больш, чым гэты беларускі рок-гурт, якому ўжо гадоў 10, я думаю, які, в принципе, Ну, я сапраўды считаю, что у вядомы? нас более танцевальная музыка, чем у РСП. У РСП она веселая, развлекательная, а у нас она Ну, танцевальная ж танцевальная и таксама весёлая. кочевая. Она тоже веселая, но она больше Ну и больше новое качала, звучание, больше. новое звучание все-таки более. Сейчас нужна эта музыка, электронная музыка сейчас берет свою популярность, вот, и на фестивалях особенно тепло и всякое. То бок яны на «Файным месцы» хацелі просто нешта новае з Беларусі ўсё ж. Да. Видимо, так. И вот в Украине тоже уже пару групп есть таких. Видимо, они пытаются немножечко изменить формат, потому что и Онука выступала, и очень классная группа Кэдней, у них тоже есть тоже электронная музыка классная, вот. Поэтому Да, Давайте крыху, дарэчы, адкладзем абмеркаванне «Файнага месца» у бок. Вы вось сказалі, што іншы стыль нейкі. А я у вас ВКонтакте прачытаў, што вы играете нейкі складаны незвычайны мікс с электрапоп, хаус, deep UK garage, drum and bass. Яшчэ быў, да, deep house там недзе пералічаны. Як гэта ўвогуле? Рэкамендавалі мне вас як увогуле джазавых таких прыджазаваных крыху артыстаў. Джазовых у нас может быть только 2-3 аккорда в треке, все остальное это так более-менее такой Ну и по популярная вокалу музыка, поп. где-то. Да, вокал, понятно. Як вы прыйшлі да гэтай сумесі, з чаго пачыналі? Дарэчы, увогуле, з чаго пачынаўся гурт, хто яго заснаваў, што вы гралі ад пачатку? Ну, Ці вы вось, як? Гурт пачаўся с песни «Боль». Тогда это была я и диджей Саша Плюс, с которым мы работаем. Это был еще университет, когда просто надо было выбрать белорусскую песню, и я не смогла выбрать белорусскую песню, подумала, что легче написать самой, и написала Выбрать эту для чего? песню. Для экзамена там нужно было спеть, и я просто не выбрала. Вот, я принесла, с Сашей мы познакомились, потом принесла ему там пару аккордов, наиграла, он такой: «Ой, класс, надо делать». И мы тогда как раз-таки с песней «Боль» прорвались сразу на радио очень активно и съездили на «Песню года», но это был такой забавный трип для нас вместе с Солодухой на сцене. «Песня года», та самая И «Песня года», аплодисменты да? бабушек, электронная музыка, ну это было забавно. Но в любом случае приятно, что нас таким образом оценили в любом случае. Думаю, што вашы біёграфы праз 20 гадоў напішуць, як вы з болем прорваліся на радыё, вось, і на «Песню года». Ну, мы без продюсинга, без какого-то, без менеджера сами как-то заходим домой, записываем песни, пытаемся куда-то прорваться, что-то сделать. Ну, а вось все гэтыя словы про хаус, дип и электропоп. Ну, потому что это сложно сейчас назвать одним стилем, потому что электронная музыка, она сейчас очень обширная, и все время используется немножечко того звучания, немножечко из этого стиля звучания, и вместе Ну, это, да. ну, интереснее. Вы послушаете Say и поймете, что... Вот, а что это? Может, это драм н бейс? Да нет, вроде. Все далей Может, і это- далей, все далей і далей мы ад фэста «Файна місто», але мы да яго вернемся неўзабаве. Прагучала лагічная абсалютна прапанова, каб нашы слухачы і гледачы зразумелі, што за музыку грае Кецівана. Паслухаем іх апошні прэзентаваны трэк, ён называется «Сэй». Калі ласка. I want to remember every second of your life. I want to be your second. I want to be a part of you. Say, say, please, let's go, and we will create our universe. Say, please, let's go, and we will create our universe. Say, please, let's go, and we will create our universe. Say, please, let's go. Universe. And we will create our universe. Go, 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 go. And we will create our universe. Say, please, let's go. And we will create our universe. Say, please, let's go. Our universe. Што ж, даказалі Кацівана, што могуць і жыўцом, ну, нягледзячы, да, на тое, што мы збіраліся толькі паслухаць песню, але тым не менш. Ведаеце, паслухаю я «Сэй», не магу аддзелацца ад асацыяцыі нейкай з Алексеевым, калі шчыра. Вот, Есть у вас такое, да? вот чамусьці да, вот саунд такой вельмі падобны, але ў прынцыпе гэта не важна. Можа, наши і ваши слухачы, яны са мной паспрачаюцца, Мы зараз принимаем это паляцяць как памідоры. комплимент. Как комплимент. Принципе, Всё, да, почему нет? Спасибо. Если саунд похож. Чаму беларуская мова вось не гучыць у гэтай песні? Ці будзе якая-небудзь беларуская версія? На самом деле, ну, оно не получается никогда специально. Во-первых, я пишу песни абсолютно по наитию. Пришло по-белорусски, по-русски, по-английски, английски. И плюс хочется расширить, наверное, диапазон возможностей продвинуть песню, а все-таки, если куда-то дальше, за рубеж, хочется, нужно на английском тоже написать, поэтому, наверное, на английском. Увогуле вельмі прыемна, што з'яўляюцца у Беларусі ну, песні, скажем, у нейкай сусветнай плыні, да? Мы 10 гадоў таму марылі пра якасную беларускую поп-музыку, да? Яна пачала з'яўляцца. Вось якасная электронная музыка. То бок, ну, вельмі класна. Беларускай мовы не хапае, а ўвогуле шмат у вас песень, не ведаю, вось прапорцыю ацэніць, беларуская, Больше расійская, украінская. белорусских. Да, это радует. Да, Это и круто. Мы вот стремимся к этому. мы выступали недавно на «Про небо», вот был фестиваль, тоже проходил авиационный, и я когда пела, зрители такие смотрят, типа, у нас такое есть, и по-белорусски оно звучит красиво. Ну, такие, мне было безумно приятно. То же самое на Украине тоже. Мы только вышли петь, и нам потом ребята говорили, мы познакомились. Мы как услыхали белорусскую мову, до сцены побегли, там, тра-та-та, так прихоже, так прихоже. Ну, действительно, ну, белорусский язык по-разному подается, и хочется его как-то показать, что он очень современный, очень классно звучит. И у Даши Белькевич там есть песни мои стихи, есть на стихи Даши Белькевич, потрясающая девушка, поэт, и у нее они очень современные. Белорусский современный, то есть, и оно воспринимается очень легко. Да, Даша еще, кстати, занимается всеми нашими концертами практически, но мы ее не видим. Вот я ее видел последний раз полгода назад, наверное. Но она как-то дистанционно это все умеет организовать, даже иногда тоже поездку на файное место в Украину. Это просто нечто. Даш, привет тебе огромный, спасибо, что ты есть. Паэтка і адміністратар. Да. З аднаго боку творчая, з іншага боку, я уяўляю сабе, што такое арганізаваць канцэрт. Универсальный солдат. Да, и причем у нас все на альтруизме, мы работаем все на альтруизме. Пока что да, Даш, но мы обещаем тебе золотые горы. Слушайте, ну вот я поглядел, что песня «Боль» — это 2014 год, и 4 гады вы працуеце на альтруизме. Да. И музыка... Была яма, после ямы появился Вася у нас. И вот после Васи у нас началось... Яма? Яма — это вот после того, как мы с болью съездили в Мирский замок, и все было прекрасно, а потом резко такой дыщ, и что-то не было ничего. Но мы не знали, куда деть как бы наше творчество, не знали, как его правильно подать, как сделать так, чтобы его кто-то услышал. Вот. Плюс мы такие слишком, наверное, творческие для того, чтобы заниматься такими более практичными моментами, которые связаны там, с заработком каким-то и так далее, тому подобное, продвижением. Это, мне здаецца, агульная праблема беларускіх музыкаў, то, што даводзіцца дзе-небудзь працаваць. Вы таксама займаецеся не толькі музыкай. Ну, приходится. Но все связано с творчеством. Допустим, я преподаю актерское мастерство, вокал. А я в театре эстрады пою. То есть мы в любом случае занимаемся музыкой, просто более скучными занятиями. Кативаны для души. Ну, пока что да. Но хотелось бы, чтобы это было все-таки еще и монетизировалось как-то. У перспектыве. А зараз вы ведаеце, што, як, для чаго? Вось вы кажаце, яма была, пасля прыйшоў. Но сейчас появились фестивали, на которые нас стали звать, и стало приятнее уже, ты понимаешь, у тебя стимул, ты знаешь, для чего ты работаешь, ты хочешь классно выступить. Нам стали писать люди незнакомые, которым нравится музыка, комплименты, спасибо. Там выступали как-то тоже в Дримленде, был дождь сильный, и мы начинаем петь «Вырашай сам», и люди побросали зонты и стали под дождем танцевать, потому что они так вырашили. Вот, и, ну, это круто, значит, мы что-то делаем. Да, але вось у мяне, калі шчыра, ёсць, ну, пэўныя сумневы. Атрымліваецца, што ўся праца звязаная з творчасцю, але каціваны гэта пакуль што хобі. Ну, типа, для душы. К сожалению, да. А 1,5 хвіліны нам засталося ў першым блоку. Мы сустрэнемся пасля перапынку на выпуск навінаў і музычную паузу. А давайте абмяркуем вашу назву. Яна дзіўным даволі чынам напісаная. Тыя, хто нас зараз бачаць, да, яны бачаць на тытры, што там лічба 3 ёсць. І я... Это не совсем 3! Вось я маю пытанне, да. Я першым чынам бачу К3 Цівана. Як гэта так? Пасля зразумеў, што Кэти гэта ад Кэти, але чаму тут тройка? Ну, Саша у нас любитель что-нибудь интересного внести, диджей наш. Саша, это хоть и не пришел. Да. Ну, а тебе настрое, да, типа? Да, и это была Е. Изначально это была перевернутая Е. А потом так получилось, что появился Вася, и нас теперь трое. То есть теперь это и Е, и наша... троечка. А на что вы перевернули Е? А вот он любит так вот взять и какую-нибудь такую вот, чтобы интересно было, чтобы человек, который хочет найти, постарался и сделал что-то для того, чтобы найти вот это вот. Бок, як это складана знайсці, усложнил. Лёгка згубіць, немагчыма забыць. Но я, дарэчы, думаю, что это выгодно. Калі мы, напрыклад, уявім сабе пашуковую машыну, то запыты Кацівана з тройкай адназначна будуць прывозіць да вас, да? Таксама такі маркетынгавы крок, але які знайшоў адлюстраванне ў складзе гурта. Зараз у Кацівана трое музыкаў, нягледзячы на то, што пачыналі ўдвох. Сябры, перарываемся, музычная паўза, навіны, праз 4 хвілінкі вяртаемся ў студыі Еўрарадыё, не пераключайцеся. Еўрарадыё. Першае рок-радыё Беларусі. Я би приїхав, але мій ровер ще не вигадали, не зібрали, не побудували шлях. Цей цвях тримає дах, не вдах. У цього моря такий подих, як до очей долоні дотик. А море темне зовсім як твій поверх. Але сьогодні не тоді, і зараз я не я. Ще одна з маленьких трагедій, ще одного дня. Все тече, я гадав, що ти лише вода. Все тече згори вниз, все мене колись. Все тече, я гадав. Еўрарадыё. Навіны — наша справа. 14:20. Добрый день. Пры мікрафоне Ліза Кучаравая. Запрашаю на кароткі інфармацыйны выпуск навінаў. У Жлобіне злавілі школьніка з кілаграмам марыхуаны. Больш за кілаграм марыхуаны канфіскавалі супрацоўнікі міліцыі ў 16-гадовага юнака, паведаміў журналістам афіцыйны прадстаўнік УУС Гомельскага аблвыканкама Віталій Прыстромаў. Хлопец патлумачыў супрацоўнікам міліцыі, што каноплі знайшоў паблізу вёскі Салтанаўка і нарваў для сваіх патрэб. Агульная вага канфіскаванага склала амаль 1,5 кілаграма. Міліцыянты выехалі на паказанае школьніка месцы і знішчылі яшчэ каля 15 кілаграмаў дзікарослых канапель. Распачатая крымінальная справа. Рэгістраваць замежнікаў органаў унутраных спраў праз інтэрнэт плануецца ўжо ў наступным годзе. Пра гэта начальнік дэпартамента па грамадзянстве і міграцыі МУС Алексей Бягун распавёў у інтэрв'ю на тэлеканале АНТ. Построить в Минске это могут только для многодетных семей, и ну и Внесли соответствующие предложения о том, чтобы перейти на процедуру регистрации через интернет. И я думаю, что с следующего года такая услуга будет для иностранцев, временно пребывающих на территории Республики Беларусь, реализована. Распавёў Алексей Бягун. Як вядома, на мінулым тыдні замежнікам дазволілі знаходзіцца ў Беларусі без візы на працягу 30 дзён, калі яны прыбываюць праз нацыянальны аэрапорт Мінск. Бягун нагадаў, што замежнікі мусяць зарэгістравацца ў міліцыі на працягу 5 дзён за выключэннем святочных і выходных дзён. Больш інфармацыі запрашаем чытаць на нашай старонцы ў інтэрнэце euroradio.fm. Заставайцеся на нашых хвалях. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Прывітанне ўсім, хто слухае нас на нашых хвалях, а таксама глядзіць праз сацыяльныя сеткі ВКонтакте, Facebook, Аднакласнікі і на канале YouTube. Мы ў жывым эфіры, госці нашай студыі — гэта гурт Кацівана. Прывітанне яшчэ раз, Кэці. Саша памяняў Васіля. Прывітанне, Саша. Просто ў жывым эфіры адбылася гэтая замена под камерамі, але без гуку. Добрый день. Прывітанне, Саша. Вы адзін з заснавальнікаў гурта, я так разумею? Так. 4 гады вы змагаецеся з беларускім шоу-бізнесам разам з Кэці. Ну, можно так сказать. Вось мы высветлілі тут, што была у вас нейкая яма, а пасля ўсё ж таки вярнуліся да таго, каб займацца музыкай. Якія перспектывы, на вашу думку, у гурта? Напрыклад, ці атрымаецца у вас калі-небудзь зарабляць з яго дапамогай грошы? Грошы, тяжко сказать, на самом деле, потому что мы все-таки в Беларуси находимся. И калі Вот и мы себя преодолеем и наделаем много песен хороших и сможем куда-то с ним ездить, возможно, и получится. А вось, напрыклад, атрымліваецца у вас нейкім чынам трапляць на Беларускае радыё, ОФМ? Як складаюцца гэтыя адносіны? Носіце куды-небудзь песні свае ці бяруць іх? Не делать так. Да, вернитесь назад, тут же камера. Не часто мы носим на радио песни, потому что мы не часто выпускаем песни, вот в чем дело. Ну, але з іншага боку, вось глядзіце, один раз занес, калі возьмуць, так ужо всё жыцця будуць круціць. Мне здаецца, гурт Джей Морс так і увогуле зарабляе, так і зразумеў, што ён патрэбны. Яны трапілі ў хвалю, калі трэба было беларускія песні на радыёстанцыі, 75% ввели, вот, і оказалось, что акрамя Джей Морс радыёфармата не так уж і шмат у Беларусі. А вы, як мне здаецца, абсалютна радыёфармат. Так, я думаю, першую песню, якую мы выпустили, была «Боль», яна трапіла ў гэту волну. А далей? А далей адбылася гэтая яма. Ладно. Вось. Давайте ўсё ж таки вернемся да той фармальнай нагоды, з якой мы сустрэліся, гэта фэст «Файна міста». Распаведзіце, як вы туды трапілі, як вас прымалі украінцы? Яны такія ж гасцінныя, як беларусы, да? Беларусы славяцца сваёй гасціннасцю. Як прымалі украінцы, хто вас слухаў, што вам казалі, якія ўражанні? Я думаю, что украинцы больше. Нават больш гасцінныя, чым больш гасцінны да артыстаў. Калі ты кажаш, ты артыст, все, усе дзверы адкрыты, усе табе любяць. Там сразу фотографироваться подбегали, потом спасибо большое, классно, очень принимали. То бок вы адчулі сябе рок, ну, не рок-зоркамі. Ну и была, мы были почти в начале финального дня на главной сцене, мы выступали в начале финального дня. И это было где-то 4:30, то есть еще рано на самом деле, но все равно люди пришли, притом мы были, наверное, единственной группой, которую там не знали вообще. И все равно пришли, поддерживали, конечно, очень приятно. Звук очень классный выставляли, там все нам помогали, там организация хорошая, там куратор нам назначили, нам звонила, где вы, как вы, что помочь. Очень круто, просто приятно, то, что к тебе относятся нормально. Я так разумею, что у вас у планах на гэтае лета быў як мінімум яшчэ один фестываль, гэта «Басовішча». Вы удзельнічалі ў адборы, але нешта не атрымалася. Распавядзіце, як гэта было. Ну, как-то так вышло, что нет, нам было безумно приятно то, что мы прошли в финал, на самом деле, потому что мы знали, что это больше такой рок-фестиваль, ну, думаю, мало ли, тоже там формат хотят немножечко поменять, сразу взяли. Но в итоге взяли они уже более известные рок-группы все равно, такие панк-рок, не знаю. Ну, вось цікава, справа ў тым, што на «Басовішчы» якраз такі ёсць, наколькі я разумею, ну, прынамсі, заўжды быў конкурс маладых выканаўцаў, вось, у які абсалютна нармальна, на мою думку, да, можна было патрапіць. Так, быў фінальны нейкі канцэрт, таксама адслухоўвання, і не Ну, не повезло. Ну, повезло в любом случае, то, что финал прошли, но не повезло попасть на «Басовище». Якія яшчэ планы? Вось вы сказалі, Кэці, што пакуль фестывалі, да, ёсць нейкі сэнс, да, бачыцца нейкі сэнс у існаванні гурта, але лета хутка скончыцца. Што будзе далей? Дальше будем записывать песни. Доделывать, да. Очень много, на самом деле, сейчас лежит в шкафу. Есть над чем работать. И так как мы увидели, что это есть куда потом девать, значит, будем работать. А што значыць ёсць куды падзець? Вось, напрыклад, як вы бачыце, ну, не ведаю, прэзентацыю песні, паспяховасць? Выкласці ў сацыяльныя сеткі і ўсё? Сейчас, в наше время, это достаточно сложный вопрос, потому что Раней было яшчэ складаней, не было ні ВКонтакте, ні Фейсбука. Однако ты тогда конкретно знал, что есть что. Сейчас все границы размыты, и ты особо не понимаешь, где там, что лейбл, что есть релиз, что есть релиз. Почему, если мы выложили песню ВКонтакте, это не релиз? Не ведаю. Я но думаю, шмат хто якраз таки ставіцца да гэтага, як все выпустили и Однако приходит какое-то понимание небольшое, что Ведаеце, як раней было? Блин, дарма я вас перабіў, відаць, але тым не менш, вось я чуў такія гісторыі: напрыклад, у 90 якая-небудзь Анжеліка Агурбаш, ну, якая-небудзь, да, Анжеліка Агурбаш здымае кліп, прыносіць яго на тэлебачанне, ну, яго там пакруцілі пару раз, ну и кажуць: «Ну, давай новый клип, типа, мы этот уже покрутили, як бы все». Вось, ну, а у здымкі кліпа укладаліся там, не ведаю, тысячи долларов, тому что, ну, здымалі з душой, з дарагімі рэжысёрамі, там, у дэкарацыях, і гэта было дорага. Так что мне здаецца, з аднаго боку, зараз усё стало прасцей, але вось вы кажаце, что складаней. Лимитация каких-то инструментов, наоборот, как раз-таки улучшает и для творца лучше. Ну, ты можешь делать, вот у тебя есть какие-то три карандаша, и ты из них нарисуешь картину. А когда у тебя бесконечное количество красок, очень сложно на чем-то остановиться. Проблема выбора. Да. Но з іншага боку, на нечым ты умеешь играть, а на нечым не. В том-то и дело, что я-то ни на чем играть не умею. Вот это шчырае прызнанне ў эфіры Еўрарадыё. З намі гурт Кацівана. Он играет со звуками. Да, звуков слишком много, чтобы на чем-то остановиться. Распавядзіце тады, чым же вы, Саша, займаецеся? Саша Плюс. А, да, ну, когда-то я диджейл, потом начал писать музыку, и вот что-то я здесь. Писать посредством компьютера, поэтому у него инструменты, все инструменты. Он ни на чем не играет, но владеет всем, потому что у него вот К сожалению, меня не отдали никогда ни в музыкальную школу. Сам на клавишах я пытаюсь учиться и что-то брямкаю, но я бы не сказал, что это уровень того же Васи, который может там сыграть вам что хотите. И мне в этом сложнее, но именно вот эта сложность, вот этот челлендж и рождается сама музыка. Вы кажаце, шкада, што вас не аддалі. А вот мяне аддалі, і, калі шчыра, я часам думаю, шкада, што мяне аддалі, потому что дзяцінства было крыху загублена. Это вам зараз добра, што вы разумееце, што вам гэта трэба, і таму да, а я тады нічога не разумеў. Ну, в прынцыпе, зараз не шкадую. Так, прынеслі яшчэ одну песню, правда? У нас Да, есть она две вышла песни, как-то якія мы можем раньше, но мы послухаць. тоже не очень на радио не активно ее стали забрасывать. Вот, давайте послушаем классный трек. Як Очень мне называется? нравится. «Только джаз». Это вот на слово Даши Белькевич. На беларускай мове. Я глядзела на свет, а трэба было глядзець пад ногі. Каб не спатыкнуцца і не расцягнуць звязкі. Спачатку прывязкі, пасля перавязкі. Танкоўкі за маскі, адмазкі, безглуздыя казкі. Безглуздыя казкі. Зноў маўчыць тэлефон, тэлефон. Для гульню саксафон, тэлефон. Гэта проста джаз, just for fun. Гэта проста джаз, just for pleasure. Гэта проста джаз, just for fun, just for pleasure. Dance. Ну вось, цяпер мы крыху больш разумеем, што такое сумесь электрапоп, хаус, deep UK, garage, drum and bass і, што немалаважна, беларускай мовы. Гэта Не знаю, кто это писал. Это с Ты описания. тоже, не надо тут ля-ля. Ясно. Гэта з описания вашай старонкі на ВКонтакте. Гурт Катрывана ў студыі Еўрарадыё па-ранейшаму. Скажыце, калі ласка, ці атрымліваецца у вас знаёміцца з іншымі музыкамі, што яны думаюць пра вашу музыку і, напрыклад, пра супрацу з вамі? Ці ёсць у плане нейкія цікавыя калабарацыі? Я так разумею, з Саладухам вы на песні года пазнаёміліся 4 гады таму, але пра яго калабарацыю з вамі не чуў. Але можа, што-небудзь рэальнае ўсё ж такі Да он, наверное, забыл про нас наклюнецца. уже, поэтому. На самом деле, мы думаем об этом, ищем кого-нибудь интересного. И вот, кстати, в Тернополе мне понравились очень ребята, было бы здорово, наверное, им написать. Кэдней группа. Это бокс Очень украинцы. классные, да, там похожие, ну, не очень, ну, похожее звучание, подача интересная тоже. И мы вот выходили когда со сцены, каждый абсолютно из музыкантов мне сказал: «Классно, ребят, спасибо». Вот, было приятно тоже. Так, знакомы с ребятами, с другими музыкантами, но чтобы делать коллаборацию, нет. Не придумываете. Добра, калі шчыра, сябры, мае пытанні да Катрываны скончыліся збольшага. Вось, Все-таки зразумела. Катрывана, да? Як Все переименуемся. Кативана. Как три Ивана. Мы ж жартавалі тут у студыі перад эфірам, і гэта дало свой плён з падсвядомасці. Але я папярэдзіў з самага пачатку, што ў Мінску зараз вельмі спякотна, што это была там не апошняя гаворка падчас сённяшняга эфіру, і прагноз атрымаўся. Кэць Івана, сябры, выбачаюся. Всё классно. У трыа ўсё жыццё наперадзе і шмат яшчэ, я спадзяюся, наперадзе. Музыка цікавая, і што найперш для мяне важна, гэта тое, што гэта спалучэнне абсалютна сучаснага электроннага фармата з беларускай мовай, а гэта значыць, што яшчэ адзін доказ таго, што беларуская мова не мёртвая, як гэта модна зараз казаць, а што яна жыве і што яна абсалютна можа сучасным чынам спалучацца з сучаснай музыкай. Дзякуй вялікі, што прыйшлі. Клавішнік Васіль быў у нас у першай частцы праграмы, дыджэй Саша Плюс. Да пабачэння, Саша. Да пабачэння. І Кэці, да пабачэння Да пабачэння, таксама. дзякуй. Павел Свярдлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на хвалях Еўрарадыё. Усе колеры жыцця. Еўрарадыё.